У гэтай спартыўнай школе ўжо выхавана цэлая плеяда спартсменаў высокага класа. Сярод іх узыходзячая зорка чэмпіянату Европы па безе на 100 метраў з бар'ерамі пінчанка Эльвіра Герман. Усяго ў пінскай легкаатлетычнай школе займаецца 250 чалавек, а цяпер у іх з'явіліся і новыя ўмовы. В 2010 году мы вошли в этот зал был открыт еще в 1974 году. До этого ремонтов здесь ничего не делалось. Мы занимались, получается, здесь по 17 год. Зал потихонечку приходил в убогое состояние. Отопление запитывалось через Потово-Полесье, воды горячей здесь не было. Так в 21 веке так заниматься невозможно. Аб неабходнасці капітальнага рамонта пінскай легкаатлетычнай залы гаварылі ўжо даўно. Дзякуючы намаганням трэнерскага саставу, падтрымцы з боку бацькоў і былых выхаванцаў школы, кіраўніцтва горада на чале з былым старшынёй гарвыканкама Андрэем Малядчыкам пайшло насустрач і выдаткавала больш за 280 тысяч беларускіх рублёў. На гэтыя сродкі быў адрамантаваны сам будынак, спартыўная зала, падсобныя памяшканні, падведзена вода і цяпло. Было принято решение Пинским горисполкомом, чтобы этот зал реконструировать и потом передать в ведение спортивной школы Федерации профсоюзов по легкой атлетике. Буквально за последние 5 лет мы привели свои объекты уже в надлежащий порядок. Што ж да самих выхаванцаў, то доўгачаканыя комфортныя умовы для тренировок не могуць не радаваць. Летом, конечно же, мы выходим на улицу. В такое теплое время суток мы выходим на улицу, занимаемся там, на стадионе. А вот зимой были небольшие сложности, так как особо зимой на улице не побегаешь, потому что холодно, мокро. Пытались выходить даже зимой, старались, потому что у нас есть подвал, но он маленький очень, там на спринт потренироваться можно, а такие на дальние дистанции не побегаешь. Дарэчы, якасна новыя умовы для спартыўных заняткаў хутка атрымаюць і дзеці дзіцячага аздараўленчага цэнтра «Світанак», што ў Пінскім раёне. Ужо на гэтым тыдні тут адкрыецца новы спартыўны комплекс. Тацяна Будгусаін, Тацяна Ігнатавец, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».